Wi-Fi з'явіўся ў тралейбуса Гомеля. У якасці пілотнага праекта бясплатны доступ да інтэрнэту забяспечаны ў 7 тралейбусах, якія абслугоўваюць маршрут нумар 25. Каб скарыстацца паслугай, неабходна падключыцца да кропкі доступу, увесці нумар мабільнага тэлефона і пароль з атрыманага смс-паведамлення. Калі паслуга будзе запатрабавана, яе пашлюць укараняць і на іншых маршрутах. Наступная ў чарзе на падключэнне тралейбусы, якія абслугоўваюць самы працяглы ў горадзе маршрут, нумар 20. Дарэчы, паступова ў Гомеля з'яўляецца ўсё больш месцаў абсталяваных Wi-Fi. Так, у пачатку студзеня доступ да інтэрнэту з'явіўся ў кінатэатры імя Калініна. Да канца месяца плануецца абсталяваць кінатэатры «Мір» і «Кастрычнік». Бясплатны інтэрнэт жыхарам абласнога цэнтра таксама раздае першы ў Беларусі інтэрактыўны прыпынак.